Спринт – самый хуткасны і даволі няпросты этап. Трэба прайсці дыстанцыю ў строгім парадку, паказаным на карце. Кожны з кантрольных пунктаў абсталяваны электроннай сістэмай адзнакі. Сігнал адразу ж паступае на камп'ютар галоўнага суддзі. Гісторыя брэсцкай пралескі пачалася яшчэ ў 80-х. Сярод сённяшніх удзельнікаў ёсць тыя, хто добра памятае першыя турніры. Уладзіміру Кандрацеву першы дзень спаборніцтва споўнілася 80 гадоў. Адзначаць дзень нараджэння на пралесцы для ветэрана спартыўнага арыентавання ўжо традыцыя. Ориентирование, я смотрю, это такой вид спорта, где можно, наверное, заниматься, но пока ноги ходят. И мы уже иногда смеемся. Главное в ориентировании хорошо, красиво стартовать и финишировать. А там в лесу, ну, как получится. Побач з профессионалами на турниры и пачаткоўцы. Меня наполняют одни эмоции, разумеется, все положительные. Плюсы данного вида спорта заключаются в том, что оно развивает физическую подготовку, так и ориентирование. Участвуют и новички, и уже люди в возрасте, и начинающие спортсмены, и опытные. И это первый весенний старт нашей республики. Поэтому, с одной стороны, пока сложно немножко привыкнуть к лесу, но очень здорово. Брэсцкая пралеска дазваляе арыенціроўшчыкам лёгка ўцягнуцца ў сезон і праверыць свае сілы пасля зімовага перапынку, а яны спатрэбяцца, таму што наперадзе шмат новых стартаў. Уладзіслаў Шарэйка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».